Меня зовут Олесь Суша, намеснік генеральнага дырэктара Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі па навуковай рабоце і выдавецкай дзейнасці, кандыдат культуралогіі. Я хацеў бы выступіць перад вами з паведамленнем датычна паходжання жыровіцкага Евангелля, пра версіі і пра факты. Такім чынам, жыровіцкае Евангелле, натуральна, з'яўляецца адным з вельмі цікавых, важных і ў нейкай ступені вядомых і знакамітых ужо нават кніжных помнікаў беларускага паходжання, але з ім звязаны цэлы шэраг пытанняў і нават казусных сітуацый у самых розных аспектах. На жаль, вымушаны пачаць з некаторай самакрытыкі, кніжная культура Беларусі не тое, каб зусім слаба даследавана, але застаецца дагэтуль яшчэ багата белых плямаў ці не да канца вывучаных пытанняў. І асабліва ў гэтым сэнсе патрабуе глыбокай далейшай працы рукапісная традыцыя, рукапісная кніжнасць, кніжная спадчына Беларусі, якая мае бясспрэчна унікальную значнасць для нашай культуры. На вялікі жаль, мы вымушаныя канстатаваць, што у гэтым якраз кірунку зроблена яшчэ далёка не ўсё. Фактычна адзіны паўнацэнны каталог беларускай рукапіснай кнігі быў створаны амаль 100 гадоў назад Вацлавам Ластоўскім разам са старадрукамі, кірылічнымі старадрукамі. Ён апісаў, наколькі мог на той час, апісаў рукапісы беларускага паходжання, напісаныя кірылічным шрыфтам на царкоўнаславянскай, старабеларускай, часам іншых мовах, але якія звязаныя з Беларусю сваім паходжаннем. Бясспрэчна, гэта праца не стала самай дасканалай і маглі б ужо даўно з'явіцца іншыя каталогі, зводы і паказальнікі. На вялікі жаль, такога каталогу беларускіх рукапісаў мы не маем дагэтуль. А самыя лепшыя працы, прычым заўважу, вось гэты каталог пабачыў свет у Коўні, не ў Беларусі, а за мяжою. Тое самае можна сказаць і пра найлепшыя даследаванні па гісторыі беларускіх рукапісаў ці рукапіснай кніжнасці. На вялікі жаль, яны падрыхтаваны таксама па-за межамі Беларусі. Я тут найперш магу згадаць знакамітыя працы Міколы Нікалаева, якія фактычна ёсць вынікамі яго кандыдацкіх і доктарскіх студыяў у Санкт-Пецярбургу. Апублікаваныя яны ў нас, у Мінску, у Беларусі, але ўсё-такі гэта ёсць вынікам працы замежнага, хай сабе беларускага паходжання даследчыка. Калі казаць пра жыровіцкае Евангелле, то гэты помнік даволі добра вядомы. Але, як я казаў, вельмі шмат з ім звязана міфаў, легенд і недакладных фактаў. Больш таго, мала хто нават банальна ўяўляе, што такое жыровіцкае Евангелле, што яно сабою уяўляе. Вось перад вами на экране фактычна тое, чым ёсць жыровіцкае Евангелле. Гэта, прасцей кажучы, асобныя аркушы, якія вось менавіта ў выглядзе асобных папак аркушаў захоўваюцца. Сёння у акадэмічнай бібліятэцы, у бібліятэцы рублеўскіх Літоўскай акадэміі навук у Вільнюсе. Пасля апошняй рэстаўрацыі, которая была прыблізна 50 гадоў назад, рукапіс не сшываўся ў кніжны блок і вось такімі аркушамі проста ляжыць. У літаратуры, у энцыклапедычных нават артыкулах, калі мы зірнем, усё, што там напісана, фактычна трэба пераправяраць і ўдакладняць. Гэта тычыцца і даціроўкі часу паходжання, гэта тычыцца і аб'ёму, который на дзіва няправільна ўказаны, гэта тычыцца і фактаў паходжання, і мастацкай аздобы і многага іншага. Я б хацеў спыніцца толькі на адным аспекце паходжання гэтага рукапісу. Пра гэта мы, відаць, і пагаворым. Фактычна, усе звесткі, которые перапісваюцца з аднаго артыкула ў іншы, базіруюцца на вось гэтай публікацыі 1882 года. Гэта апісанне рукапісу ў Віленскай публічнай бібліятэкі, зробленае Фларыянам Дабранскім. Пасля таго усе фактычна звесткі проста перапісваліся, трошкі пашыраліся часам пазнейшымі аўтарамі. Рэдка пачалі ўжо ў другой палове 20-го стагоддзя з'яўляцца нейкія новыя факты, якія дапаўнялі апісанне гэтага рукапісу. Тым не менш, на жаль, пераважная большасць памылак і недакладнасцей так і не пераадоленая. Гэта ж тычыцца і аб'ёму рукапісу, гэта тычыцца і іншых асаблівасцей. Але пачнем пра канкрэтыку.
Першае, што вельмі важна адзначыць, гэта час паходжання рукапісу. Яшчэ Фларыян Дабрэнскі напісаў у гэтым сваім паказальніку, што рукапіс паходзіць з 15 стагоддзя, але асаблівасці пісьма, афармлення рукапісу сведчыць пра тое, што ён грунтуецца на больш раннім прататыпе, можа быць 13-14 стагоддзяў. І гэтую ж думку паўтарылі фактычна ўсе наступныя даследчыкі. Толькі ўжо амаль у наш час, другой паловіце, нават у канцы 20 стагоддзя, калі пачаліся глыбокія філіграналагічныя даследаванні, аналіз паперы, вадзяных знакаў, атрымалася удакладніць, і дзякуючы Надзеі Марозавай, апошнім яе публікацыям, мы абсалютна дакладна можам казаць, што жыровіцкае Евангелие напісанае вось на паперы з такімі, як на слайдзе, вадзянымі знакамі. Гэта так званы дзік, гэтыя вадзяныя знакі датуюцца 1550-ми гадамі. То есть это дакладна не 15 стагоддзе, гэта 50-60-е гады, час напісання дадзенага рукапісу. Такім чынам, прыгожыя наросты з інтэрпрэтацыі, якія з'явіліся за апошнія 2 стагоддзі, на вялікі жаль, гэта гіпатэтычныя звесткі, которые не пацвердзіліся. Такім чынам, рукапіс датуецца сярэдзінай ці трэцяй чвэрцю 16 стагоддзя. Пра гэта ж сведчаць і многія іншыя акалічнасці, пра што можна было б асобна казаць. Гэта, найперш, асаблівасці афармлення, характэрныя для такога ўжо стылю рэнесанснага, багатага, который быў магчымым менавіта ў гэтым часе. Пра гэта мы сёння ўжо даволі ўпэўнена можам казаць. Калі казаць пра паходжанне гэтага рукапісу, то ў навуковай літаратуры існуе некалькі гіпотэз, которые можна было б вельмі каротенька агучыць. Першая гіпотэза звязаная з паходжаннем гэтага рукапісу з Берасця, з брэсцкай кафедры, і гэтая гіпотэза грунтуецца на вось дадзеным напісанні, надпісанні, которое з'явілася, як нам падаецца, ўжо ў 19 стагоддзі, а зусім не ў 16 стагоддзе. Спецыялісты па палеаграфіі, я думаю, тут далучацца да нашай дыскусіі, пацвердзяць альбо аспрэчыць маё меркаванне. Але мы дакладна бачым надпіс, што дастаўлена в сабор Жыровіцкай з Бжэскай кафедры. Пад Бжэскай кафедрай можна мець на ўвазе, хутчэй за ўсё, не Уладзіміра-Берасцейскую епархію старажытную, которая і ў 16 стагоддзі, і ў 17 існавала. Але трэба сказаць, што ўсё-такі асноўны цэнтр кафедры быў ва Ўладзіміры, не ў Брэсце. А гаворка хутчэй ідзе пра берасцейскую грэка-каталіцкую альбо уніяцкую епархію, которая існавала ў першай трэці 19 стагоддзя. Дарэчы, яе цэнтрам на пачатку быў Наваградак, але амаль адразу, вельмі хутка, цэнтрам берасцейскай грэка-каталіцкай епархіі сталі менавіта Жыровічы. І у дадзеным выпадку, нягледзячы на ранейшыя інтэрпрэтацыі, даволі ўпэўнена магу сцвярджаць, што дадзены рукапіс не ў 16 стагоддзі з Берасця трапіў у Жыровічы, але хутчэй за ўсё у 19 стагоддзі, дзякуючы, магчыма, вось гэтай асобе, знакамітаму бібліяфілу, даследчыку старажытных рукапісаў Міхалу Баброўскаму, трапіў да яго, так бы мовіць, на вывучэнне. Михаил Бобровский славец, знакаміты славіст, знакаміты бібліяфіл і кнігазнавец, даследчык старажытных рукапісаў. Ён славіцца якраз збіранне багатай калекцыі у розных грэка-каталіцкіх найперш манастырах. Ён жыў і працаваў у Жыровічах, і ён быў берасцейскім канонікам. Вельмі можа быць, што якраз дзякуючы яго, так бы мовіць, інтарэсу рукапіс быў перамешчаны з Жыровіч на нейкі час, магчыма, у Берасце ці у іншы горад, можа быць, у Наваградак ці у Вільню, ці яшчэ куды, дзе знаходзіўся сам Міхал Баброўскі, у розны час ён быў у розных месцах, і пасля вярнуўся назад. Гэтая версія нам падаецца больш дакладнай, і ў публікацыі, якая змешчаная ў зборніку матэрыялаў канферэнцыі, я пра гэта скажу больш дакладна і падрабязна. Такім чынам, пра берасцейскі след у паходжанні нам нічога не кажа. Можа быць, і з Берасці гэты рукапіс паходзіць, але з гэткай самай верагоднасцю можам казаць і пра паходжанне з Гомеля ці з Віцебска. Калі працягнуць, ёсць наступная гіпотэза,
пра паходжанне жыровіцкага Евангелля, звязанае з асобаю канцлера Льва Сапегі. Гэтая гіпотэза грунтуецца на наяўнасці укладнога запісу ў рукапісе у дадзеным жыровіцкім Евангеллі, напісанага ўласнаручна Львом Сапегам. Гэты запіс даў падставу многім даследчыкам меркаваць, што Леў Сапега альбо замовіў гэты рукапіс, заказаў яго стварэнне, альбо нейкім чынам меў ці атрымаў і падараваў жыровіцкаму манастыру. Падараваў, ёсць нават так прямым тэкстам выказваюцца ў навуковых публікацыях версіі, што гэта адбылося на асвячэнні Успенскага сабора альбо на іншай якой падзеі у пачатку 17 стагоддзя. Але трэба прызнаць, што гэта абсалютна недакладная інфармацыя. Зразумелая цікавасць да асобы Льва Сапегі, кніжніка таксама, яму многа што прыпісваецца, і многія б хацелі мець нейкае дачыненне да гэтай асобы. З кніжнай культурай ён сапраўды звязаны вельмі цесна, згадаць хаця б той жа статут Вялікага княства Літоўскага. Ён і з жыровічамі бясспрэчна звязаны, але у гэтым укладным запісе Леў Сапега наўпрост піша пра перадачу і ахвяраванне жыровіцкаму манастыру шматлікіх нерухомых і рухомых аб'ектаў маёмасці, которые ён перадаваў на часы вечныя жыровіцкаму манастыру. Некаторыя з іх былі ахвяраваныя раней папярэднікамі, продкамі Льва Сапегі, ён толькі пацвярджае перадачу, некаторыя рэчы перадае ён сам асабіста. У тым ліку і землі, у тым ліку карчму, у тым ліку, напрыклад, прадметы царкоўнага ўбранства і гэтак далей. Але не само Евангелле, пра гэта гаворкі і блізка не ідзе. Урэшце, як мы бачым, рукапіс створаны задоўга да часу, калі дадзены укладны запіс з'явіўся. Это 10-е гады 17 стагоддзя. Таму Леў Сапега гіпотэза таксама адпадае. Яшчэ адна гіпотэза звязаная з солтанамі. Часам называюць асобу мітрапаліта Іосіфа Солтана, вельмі прыгожая, знакамітая персона 16 стагоддзя, якая з жыровічамі аніяк не звязаная. Тут трэба адразу ж абазначыць, што мітрапаліт Іосіф Солтан паходзіць з трошкі іншай галіны, іншага роду солтанаў, хаця, канешне, быў знакамітым кніжнікам, спрычыніўся да заснавання Супрасельскага манастыра, магчыма, звязаны са стварэннем манастыра ў Жыровічах, бо ён акурат, калі мы святкуем сёння 500-годдзя, то ў 1520 годзе ён якраз быў мітрапалітам. Але з Супраслем ён звязаны наўпрост, у тым ліку ён звязаны з кніжнай культурай Супрасля. Вось на слайдзе, напрыклад, адзін з вельмі цікавых рукапісных помнікаў Евангелля падараваны якраз у Супрасель мітрапалітам Іосіфам Солтанам. Гэта фотаздымак яшчэ 19 стагоддзя, бачым рукапіс у вельмі прыгожай аправе. Але з жыровічамі гэты солтан не звязаны, з жыровічамі быў звязаны іншы род солтанаў з іншым гербам, які так ці іначай не пацверджаны ніяк яго сувязь з жыровіцкім Евангеллем. Можна выказваць некаторыя меркаванні, але доказаў пацверджання абсалютна ніякіх няма. То есть гэта не больш, чым гіпотэза. Завяршаемся. Што мы ведаем пра рэальныя факты? Мы ведаем рэальна пра тое, што рукапіс знаходзіўся ў жыровіцкім манастыры. Пра гэта сведчаць укладныя запісы як самога Льва Сапегі, так і Мялешкі, Богданы Мялешкі, запісы пачатку 17 стагоддзя, которые пацвярджаюць розныя ўладанні і падарункі жыровіцкаму манастыру. Другое, пра прыналежнасць жыровіцкаму манастыру сведчаць непасрэдна ўладальніцкія пазнакі на самім рукапісе, падобнага кшталту, альбо пастаронкавыя запісы аб прыналежнасці да бібліятэкі Успенскага сабора ў жыровіцкім манастыры. Мы можам выказаць меркаванне пра тое, што гэты рукапіс быў створаны не ў Жыровічах усё ж такі, бо ёсць і такая гіпотэза. У Жыровічах, вядома, існаваў скрыпторый, але многія асаблівасці дадзенага рукапісу сведчаць пра тое, што хутчэй за ўсё гэта не так. Верагодна, добрага скрыпторыя ў 50-х гадах 16 стагоддзя ў Жыровічах яшчэ не было, тым больш, калі прааналізаваць характар пісьма, прыгожую каліграфію, цудоўныя мініяцюры, вельмі багатыя, проста супердасканалыя па мастацкіх сваіх якасцях. Бачная абсалютна відавочная высокаякасная праца як пісца, так і ілюмінатара.
Калі прааналізаваць мініяцюры, застаўкі і ініцыялы, яны, па-першае, напісаныя на проста шыкоўна багатай, дарагой залатой аснове, вельмі дарагімі фарбамі, як мяркуюць даследчыкі, на аснове лазурыта, малахіта, то есть дарагіх мінералаў. І гэта, хутчэй за ўсё, магло быць створана Евангелле толькі у великакняжскім скрипторыі ці канцылярыі у Вільні. Магчыма, пры мітрапалічым двары пісалася гэтае Евангелле. Магчыма, вось у великакняжскім скрипторыі, у рускай так званай яго частцы. Гэта тое, што можна казаць гіпатэтычна на падставе некаторых ускосных сведчанняў. Вось гэтае прыгожае, сапраўды вельмі дасканалае мастацкае аздабленне нам пра гэта кажа. Я ўпэўнены, што пра далейшае даследаванне рукапісу можна будзе ў хуткім часе дазнацца. Я адразу анансую тут ужо напрыканцы свайго выступлення, што пабачыў свет ужо фактычна хутка будзе прэзентаваны зборнік матэрыялаў гэтай канферэнцыі, даклады нашых выступоўцаў можна будзе прачытаць у гэтым зборніку, у тым ліку і дадзены даклад пра жыровіцкае Евангелле. Усіх да таго запрашаю. Па-другое, магу толькі анансаваць. Гэта была таямніца да сённяшняга дня, але толькі скажу, на сённяшні момант ідзе праца з падрыхтоўкаю факсімільнага ўзнаўлення жыровіцкага Евангелля. Пра гэта яшчэ мы скажам наперадзе, магчыма, у іншай прасторы і для вельмі шырокай аўдыторыі. Скажу толькі, што праца ідзе і фактычна яна ўжо завершаная. Мы чакаем хорошай нагоды для прэзентацыі, я ўпэўнены, тое хутка адбудзецца.